Ёсць скрыўленні часу і прасторы, зроку і рэальнасці, якія толькі мройнік можа зразумець. І з таго, што я ведаю пра Картара, я думаю, што ён проста знайшоў спосаб прайсці праз гэтыя лабірынты. Ці вернецца ён калі-небудзь, я не магу сказаць. Ён жадаў вярнуць землі мары, якія страціў. Ён сумаваў па днях свайго дзяцінства. Тады ён знайшоў ключ, і я неяк веру, што ён змог выкарыстаць яго належным чынам. Калі я ўбачу яго, то безумоўна спытаю аб усіх прыгодах, бо чакаю сустрэць яго неўзабаве ў пэўным горадзе краіны сноў. Ходзяць чуткі, што новы кароль сядзіць на апалавым троне ў Ілеквадзе, і я думаю, што ведаю, як інтэрпрэтаваць гэтыя чуткі.